Кніга роду, раздзел 48. Па гэтых падзеях было паведамлена Язэпу, што захварэў бацька яго, і ён узяў з сабой 2 сыноў, Манасу і Эфраіма. І сказалі старому: «Вось жа, сын твой Язэп прыйшоў да цябе». Ён, сабраўшы сілы, сеў на ложку, і калі той увайшоў да яго, сказаў: «Усемагутны Бог аб'явіўся мне ў лузе, які ёсць у зямлі Ханаан, і дабраславіў мяне, і сказаў: Я пашыру цябе і размножу, і зараблю цябе мноствам народаў, дам табе і нашчадкам тваім па табе гэтую зямлю на вечную ўласнасць. Дык 2 твае сыны, якія нарадзіліся табе ў зямлі егіпецкай, перш чым я прыйшоў да цябе сюды, мае будуць. Эфраім і Манаса будуць лічыцца маімі, як Рубен і Сімеон. Астатнія ж, якія народзяцца табе пасля іх, будуць тваімі, і імем братоў сваіх назавуцца ва ўладаннях сваіх. У мяне вось, калі я вяртаўся з падан Арама, памерла Ракель, маці твая, у зямлі Ханаан, у той жа дарозе, калі застаўся яшчэ нейкі кавалак да Эфраты. І я пахаваў яе ля дарогі ў Эфрату, якая іншым імем называецца Бэтлехэм. Бачачы ж сыноў яго, спытаўся ў яго: «Хто гэта?» Язэп адказаў: «Сыны мае, якіх даў мне Бог у гэтым месцы. Падвядзі, кажа, іх да мяне, каб я іх дабраславіў». І вочы Ізраіля дзеля вялікай старасці былі зацьмёныя і не маглі выразна бачыць. Дык калі падвёў іх да яго, абняў іх і пацалаваў, і сказаў сыну свайму: «Не быў я пазбаўлены таго, каб убачыць цябе, звыш таго паказаў мне Бог нашчадкаў тваіх». Язэп, адсунуўшы дзяцей ад грудзей бацькі, пакланіўся яму тварам аж да зямлі. І паставіў Эфраіма праваруч сябе, гэта значыць леваруч Ізраіля, а Манасу лявіцай сваёй, значыць праваруч бацькі, і падвёў абодвух да яго. Той, выцягнуўшы правую руку, паклаў яе на галаву Эфраіма, малодшага брата, а левую руку на галаву Манасы, старэйшага гадамі, змяняючы рукі. І дабраславіў Якуб Язэпа і сказаў: «Бог, у прысутнасці якога хадзілі бацькі мае, Абрагам і Ізаак, Бог, які пасіў мяне ад юнацтва майго аж па сённяшні дзень, анёл, які вырываў мяне з усякіх бед, хай дабраславіць гэтых хлопцаў. Хай імя маё, а таксама імёны бацькоў маіх, Абрагама і Ізаака, прызываюцца над імі, і хай яны растуць у вялікае мноства на зямлі». Калі Язэп убачыў, што бацька яго паклаў правую руку на галаву Эфраіма, не спадабалася гэта яму, і, схапіўшы бацькаву руку, паспрабаваў перакласці з галавы Эфраіма на галаву Манасы і сказаў бацьку: «Не выпадае так, ойча, бо гэты першародны, пакладзі правіцу сваю на яго галаву». Але бацька, пярэчачы, сказаў: «Ведаю, сын мой, ведаю, і гэты таксама стане народам і памножыцца, але брат яго меншы, большым будзе за яго, і патомства яго разрасцецца ў мноства плямёнаў». І дабраславіў іх у той дзень, кажучы: «Табою будзе дабраслаўляць Ізраіль», і скажа: «Хай учыніць табе Бог, як Эфраіму і як Манасе». І даў ён першынства Эфраіму перад Манасам. І сказаў ён Язэпу, сыну свайму: «Вось я паміраю, але Бог будзе з вамі і верне вас у зямлю бацькоў вашых. І я даю табе болей, чым братам тваім, на адну частку, якую здабыў я з рукі Амарэя мечам і лукам сваім».